Здравствуйте. Слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде. Уважаемые делегаты, пятый съезд Могилевского районного комитета громады учащихся 9 класса объявляется открытым. Слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде. Ей Маруся поздрав, это вишня громада. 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 Слово для доклада имеет Журов Никита Сергеевич. Ура! Паважаныя дэлегаты, перад тым, як пачаць поўнае і падрабязнае меркаванне ўсіх сённяшніх пытанняў, дазвольце мне ад імя усёй грамады вучняў павіншаваць чальцоў Цэнтральнага камітэта нашага аб'яднання Волынчука Еўгена Алексеевича і Андрыенко Александра Евгеньевича з заняццём другога месца на раённым конкурсе «Патрыёт бай у Мінску». Гэтая перамога, без сумневу, з'яўляецца адной з шчырых і чэсных перамог.
наше аб'яднанне верыць у далейшыя поспехі і перамогі не толькі ў гэтым напрамку, а і ў іншых напрамках школьнага жыцця усіх чальцоў грамады. Героизм громады, победа вышнял молодых. Героизм победы. Героизм громады, идеи победы молоды. Героизм громады, идеи победы молоды. Зараз дазвольце мне перайсці да асноўных пытанняў жыцця нашай суполкі, якія сфармаваліся за апошнія 2 тыдні. Гэта значыць, што дадзены даклад будзе прысвечаны ў асноўным перыяду з 8 па 22 кастрычніка гэтага году. Асноўнае з гэтага перыяду гэта нашае дасягненне ў напрамку пабудавання школьнай дэмакратыі, у прыватнасці ў стварэнні пасады старшыні школьнага самакіравання або школьнага прэзідэнта у сярэдняй школе нумар 55 горада Мінска. З дапамогай чальцоў Цэнтральнага камітэта і прэзідыума Глеба Сергеевича Бабровича, Евгена Алексеевича Лунчука і Александра Евгеньевича Андрэнкі грамада вучняў 9 класа вядзе перамовы з вышэйшым кіраўніцтвам школы наконт увядзення гэтай пасады. Спадзяемся, што мы сможам дабіцца гэтага і зацвердзім перамогу школьнай дэмакраты у сярэдняй школе нумар 55 горада Мінска. Слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде. Другое, гэта правядзенне 7-га агульнапартыйнага пленума грамады вучняў. На ім дэлегаты канчаткова зацвердзілі склад дэлегацыі па пытаннях увядзення пасады школьнага прэзідэнта, які быў пералічаны раней. Склад дэлегацыі. Можна сказаць, што ўсе падзеі за мінулыя 2 тыдні цалкам звязана з пабудаваннем школьнай дэмакратыі, яе развіццём і дасягненнямі. Мы, у асобе ўсёй грамады вучняў 9 класа, будзем рабіць усё, каб перамога школьнай дэмакраты засталася ў гісторыі школы нумар 55 горада Мінска, у гісторыі ўсёй грамады вучняў, у гісторыі ўсёй Рэспублікі Беларусь. Героизм громады, идеи победы молодых. Героизм громады, идеи победы молодых. Дорогие делегаты, переходим к обсуждению повестки дня. Первое. О принятии плана торжественных мероприятий, приуроченных к годовщине основания Могилевского райкомного комитета громады. Слово по этому вопросу имеет делегат Журов Никита Сергеевич. Ура! Ура! Паважаныя чальцы Магілёўскага районнага камітэта грамады вучняў 9 класа. Сёння перад намі стаіць такое пытанне, як прыняццё плана урачыстых мерапрыемстваў, прысвечанае гадавіне стварэння Магілёўскага районнага камітэта грамады. Роўна год таму, 1 лістапада 2016 году, на першым пасяджэнні Магілёўскага райкама фронта нацыянальнай згоды 8 А класа было зацверджанае стварэнне нашага райкаму. У суадказнасці з рашэннямі гэтага пасяджэння таксама было праведзена галасаванне па вылучэнні кандыдатаў на выбары класнага савета і на выбары старасты і памочніка старасты 8 класа. Менавіта гэтае пасяджэнне стала заснавальным
у гісторыі Магілёўскага раённага камітэта грамады вучняў. Але сёння нам неабходна спыніцца на плане. Я прапаную, шаноўныя дэлегаты, такі план. У суботу 30 у суботу 29 кастрычніка, альбо там я ўжо не памятаю, карацей, у наступныя выходныя нам неабходна правесці урачыстае пасяджэнне, прысвечанае гэтай гадавіне, і таксама правесці, таксама нам неабходна правесці будзе мітынг або дэманстрацыю. Але тут ужо неабходна ваше меркаванне наконт гэтага. Але мне больш падабаецца мітынг, вось, калі ён больш просты па форме, і яго менш часу трэба патраціць, каб правесці мітынг. Поэтому я прашу вас спыніцца на мітынгу. Бо мітынг гэта такая вось вельмі лёгкая форма выяўлення сваіх меркаванняў. У нашым выпадку гэта будзе адзначэнне гэтай гадавіны, адзначэнне першай гадавіны стварэння Магілёўскага раённага камітэта. І я прапаноўваю на першае, на наступнае выходнае правесці урачыстае пасяджэнне і правесці урачысты мітынг. Усе гэтыя мерапрыемствы паспрыяюць адзінству Магілёўскага раённага камітэта, і з дапамогай гэтых мерапрыемстваў мы годна адзначым гадавіну стварэння Магілёўскага раённага камітэта грамады вучняў 9 класа. Дзякуй за ўвагу. Дорогие делегаты, ставится на голосование данный план. Кто за принятие плана, прошу поднять руки. Единоголосно. Прошу опустить руки. Слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде. Второе. О переизбрании всех секретарей Могилевского райкомного комитета. Слово по данному вопросу представляется Журову Никите Сергеевичу. Ура! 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 Слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде. Паважаныя чальцы Магілёўскага раённага камітэта. Сёння на нашай павестцы дня засталося толькі адно пытанне. Гэта пераабранне ўсіх сакратароў Магілёўскага раённага камітэта. Хочу нагадаць вам, што мы у асобе ўсяго Магілёўскага райкома маем 3 сакратары. Першы сакратар па арганізацыі сходаў у МРК Даніл Вячеславович Максакаў. Другое сакратар па знешніх сувязях Ангеліна Александровна Лысковская. І трэцяе сакратар па прапагандзе Магілёўскага раённага камітэта Фёдор Владимирович Багмазаў. Калі у вас ёсць нейкія пажаданні, нейкія заўвагі адносна гэтых кандыдатур, можа вы хочаце, каб больш адкрытай была дзейнасць іх, каб была больш сур'ёзная іх дзейнасць,
і каб, можа, дзейнасцю кагосьці вы не задаволены, канешне, неабходна адразу ўсё сказаць, каб у будучыні не было ніякіх прэтэнзіяў, ніякіх заўваг, ніякіх пытанняў. Вось гэта асноўная наша палітыка. Я прашу вас перабраць усіх сакратароў Магілёўскага раёна камітэта грамады. Дзякуй за ўвагу. Героизм громады, идей победы молоды. Героизм громады, идей победы молоды. Героизм громады, идей победы молоды. Прошу голосовать за данный пункт. Кто за, прошу поднять руки. Единогласно. Единоголосно. Прошу опустить руки. Слава нашей громаде, идеи Маруси поздравим, это вишня громада, идеи Маруси поздравим, это вишня громада, идеи Маруси поздравим, это вишня громада, идеи Маруси поздравим, это вишня громада. Дорогие делегаты, 5-й съезд Могилевского райкомного комитета объявляется закрытым.